Добрый день, гэта Пік Свабоды. Марія Калеснікава перавярнула з ног на галаву ўсю палітыку, якую беларуская апазіцыя вяла ў Еўропе. Яна заклікала Захад да дыялогу з Александром Лукашэнкам. Павел Латушка адказвае ёй, што гэта памылка. Светлана Ціхановская пераязджае ў Варшаву і ўжо гучаць галасы, што гэта можа парушыць і так крохкае адзінства унутры дэмакратычных сілаў, паколькі там актыўнічае Павел Латушка. Дык каго будзе слухаць Захад і беларусы? З вами Дмітрий Гурневіч. Заставайцеся бліжэйшую гадзіну разам з намі. Вызволенная недавно палітзняволеная Марія Калеснікава заявила, што не збіраецца пакідаць палітыку і скрытыкавала Еўропу за адсутнасць перамоваў з Лукашэнкам. Паплечніца Віктара Бабарыкі сказала пра гэта ў інтэрв'ю выданню Financial Times. Чым большая ізаляцыя Беларусі ад Еўропы, тым больш яна вымушаная збліжацца з Расіяй. Гэта робіць Беларусь менш бяспечнай і менш прадказальнай для Еўропы. Марія Калеснікава мяркуе, што еўрапейскім палітычным лідарам трэба шукаць паразуменне і весці перамовы з Александром Лукашэнкам. Яна лічыць, што такія перамовы павінны прычыніцца да вызвалення іншых палітычных вязняў і спыніць рэпрэсіі ў краіне. Але як чалавек з еўрапейскім мысленнем я не разумею, чаму Еўропа не пачала размаўляць з Лукашэнкам раней за ЗША. Відавочна, што Нямецчына, напрыклад, мае значна больш сувязяў з Беларусю, чым Штаты. З намі на сувязі сябра асацыяцыі сваякоў палітвязняў, чалец каардынацыйнай рады Светлана Маскевіч. Добрый дзень, спадарня Светлана. Добрый дзень. У вас адбылася такая завочная дыскусія ў сацыяльных сетках з былым палітвязнем Міколам Дзядком. Ён напісаў наступнае, што у адказ на прапанову Маріі Калеснікавай, што размаўляць з Менскам трэба мовай санкцый, а не мовай бізнесу, за якую выступае Калеснікава. Вы не пагадзіліся. З чым? Я не согласна была с Дедком именно в том вопросе, что как бы нельзя разговаривать с Лукашенко и вести какие-то переговоры. И что возобновляется снова вот эта дискуссия, старая дискуссия, которая была начата еще 3 года назад, в такой вот оппозиции, давления или переговоры для освобождения политзаключенных. С течением времени оппозиционные силы, демократические силы, в общем-то, пришли к такому общему как бы знаменателю, что срабатывает только комплексный подход. Да? Недостаточно только санкций, недостаточно только давления, да, а необходимо все-таки как бы некий диалог и поиск вот этих субъектов, зарубежных субъектов, которые могли бы вступить в контакт с Лукашенко и начинать требовать освобождения политзаключенных, он шел достаточно долго, да, потому что форматы переговоров организуются в очень таких сложном как бы международной обстановке, усилиях, и поэтому как бы когда опять снова начинает заявляться, что только давление и что только как бы вот именно этот подход будет иметь эффективность, меня это несколько удивляет, да, потому что как бы те же самые политзаключенные, тот же Дедок, и Федута, и Лосик, и другие, которые начинают оппонировать Марии Калесниковой, да, наверное, не очень сильно и разобрались, как сами были освобождены, да, что в первую очередь они были освобождены через переговоры Трампа с администрацией президента Трампа с Лукашенко, и как бы и освобождены еще не все политзаключенные, да? Еще впереди очень много сидящих осталось людей, и вот эти вот обещания в следующую 1000 освобожденных, это как бы еще под вопросом, да? Еще надо этот процесс как бы организовать. И когда на этом фоне опять снова начинает возобновляться вот эта вот дискуссия, что только давление, только тиск и никаких переговоров, то это для меня не то, что удивительно. Мне кажется, что это как бы большой откат назад всех демократических сил и попытка снова восстановить, наверное, чьи-то позиции внутри демократических сил, которые перед выборной кампанией в Координационный совет. Да, и попытка восстановить свой авторитет абсолютно нерефлексивно, абсолютно не ссылаясь на реальную практику уже освобождения. Разумею. Да, поэтому я в этом плане советовала бы освобожденным политзаключенным более тщательно разобраться в причинах их собственного освобождения. Вось якраз учора Александр Лукашенко падпісаў першым кіраўніком дзяржавы ў Еўропе
даручэнне далучыцца да ініцыятывы Рада міру. Гэта ініцыятыва амерыканскага прэзідэнта. Як вы думаеце, ці гэта новая ініцыятыва Трампа, яна можа быць такім вось крокам у гэтым дыялогу з Лукашэнкам? Понимаете, в этом плане мы, демократические силы, практически не можем влиять на действия Трампа и на его вот эти вот неожиданные решения куда-то включать или с кем-то вести переговоры и с кем-то вступать в кооперацию по решению тех или других вопросов. Лично я по этому поводу отношусь достаточно негативно к этому вопросу, потому что я думаю, что уже существующие как бы инструменты и сложившийся формат переговоров с Лукашенко позволяет и дальше вести как бы освобождение политзаключенных и начинать скорее наращивать требования по отношению к режиму, а не ослаблять или не давать каких-то дополнительных преференций для Лукашенко. Но как там на самом деле, какие ведутся переговоры, на каких условиях и какие ведутся и какие уступки осуществляются администрацией, нам на данный момент вот мы узнаем про это только уже когда какие-либо решения, неожиданные решения со стороны Трампа делаются, да. Мы не участники в этом плане переговоров, и мы можем только как бы или вот действительно возмущаться, или как бы рассматривать эту ситуацию, что вот она такая, как она и есть, и думать, как мы можем на это, собственно, повлиять или не можем вообще никак повлиять. Я думаю, что сейчас скорее у нас актуальным вопрос является внутренних отношений внутри демократических сил и снижение вот этой вот степени конфликтности, степени агрессивности друг к другу, да, и все-таки мы должны предпринимать определенные усилия для того, чтобы находить друг с другом понимание и разговаривать методом аргументов, а не методом, так скажем, презентации своей какой-то картины мира и полное настаивание только на ней и никак иначе. Такая категоричность, она мешает установить понимание внутри нас самих и разобраться, собственно, в достаточно сложной ситуации, где Светлана, несколько процессов пересекаются. Сёння ў Давосе Светлана Ціхановская ўзяла ўдзел у дыскусіі з удзелам еўрапейскіх палітыкаў. Там быў, напрыклад, міністр замежных спраў Галандыі, здаецца, таксама прэм'ер-міністр Малдовы. І там гаворка шла пра кантэкст якраз такі санкцый, як яны ўплываюць на Расію на фоне вайны супраць Украіны. І Светлана Ціхановская прывяла якраз такі беларускі прыклад. Гэта мы вяртаемся як бы да дыскусіі з Марыяй Калеснікавай завочнай. Яна сказала, Ціхановская, без міжнароднай ізаляцыі рэжыму Лукашэнкі гэты рэжым не пачаў бы вызваляць палітычных зняволеных. Ці мае на рацыю? Я с этим принципиально не согласна. Потому что, как показывает опыт предыдущих санкционных введений и разного способа давления и изоляции режима, что это не совсем эффективный способ. Можно 5 лет как бы давить на режим и так не достигнуть результатов. Да? Мы должны понимать, что санкции и изоляция – это есть всего лишь инструменты воздействия и влияния, но их недостаточно, и нужно применять все-таки системные комплексные подходы и бесконтактно решить проблему заложников в стране и там введение каких-либо задач, которые стоят у нас, например, могут стоять внутри страны. Без контактов с режимом это не удастся сделать просто принципиально, как показывает любой исторический опыт. Але калі прывесці прыклад, што, напрыклад, падчас размовы з Лукашэнкам Джон Коул абвясціў пра адмену санкцый супраць Белавія, спачатку прыпыненне, пазней адмену, но гэта все ж таки адбылося у выніку увядзення санкцый. Без гэтых санкцый у простого Коула не было б як бы козыра ў рукаве. Конечно, когда осуществляется такой реальный торг, начинаются переговоры в формате торга, целью которой является все-таки освобождение политзаключенных, то, естественно, и одна сторона начинает что-то требовать и взамен что-то как бы предлагать. Да? И вот эти вот обмены, что на что, они предварительно, естественно, должны быть. И поэтому то, что были введены санкции, было понятно, что есть на что менять,
обменивать политзаключенных, чем торговать, так скажем, какая цена может быть выставлена в этих переговорах, то, конечно, без санкций, значит, искались бы другие какие-то инструменты и методы, там, как и раньше предлагалось, там, например, там, заложники, как это был осуществлен, например, российский обмен, да, там минового обмена санкции осуществлялись перед этим освобождения, да, политзаключенных, а просто осуществлялся обмен людьми. Да, и поэтому как бы эти процессы в рамках гуманитарных целей и задач ведутся. И когда идет взвинчивание коммуникации в этом моменте, когда уже переговоры давно ведутся реально, что это не надо делать, это невозможно, то я считаю, что это просто такой алармизм. Можем быть не согласны, а реальность такова и политическая ситуация такова, что это как бы уже идет вовсю, уже идет практика этих обменов и торга. И поэтому встает вопрос таким образом: или вы включаетесь в эти переговоры и начинаете на это влиять, или продолжаете быть в стороне и как бы совершенно искаженно видеть эту ситуацию и делать совершенно другие акценты. Да, акценты на том, что, например, только благодаря тиску якобы и был возможен там какие-то уступки со стороны режима. Если не организовывать предварительно формат переговоров, который делается очень сложно, сначала надо достигнуть контакта, да, потом надо прочувствовать вот эти как бы возможность, на какие требования будут реагировать, на какие требования не будут реагировать. Очень важно, с кем ведутся переговоры. Очень важно психологическое состояние этой системы переговоров. Да? И в этих условиях начинать заявлять, что только какой-то один фактор повлиял на это все, на действие режима, это, ну, так скажем, несколько примитивно, я бы так сказала. Святлана, яшчэ апошняе да вас пытанне. Зноў жа я працытую Святлану Ціхановскую. Сёння удалося, адказваючы на пытанне пра частковае змякчэнне санкцыяў ЗША адносна Беларусі, яна сказала, што гэта як бы санкцыі яны былі, адмена дакладней, было накіраванае на вызваленне людзей пры спыненні рэпрэсіяў. У той час, як, напрыклад, еўрапейскія санкцыі, яны больш жорсткія, таму што яны ставяць перад сабой, скажем, больш сур'ёзную мэту, не проста частковае вызваленне людзей, а доўгатэрміновая мэта. Гэта спыненне ўдзелу рэжыму ў вайне, аднаўленне суверэнітэту Беларусі і ператварэнне ў дэмакратычную дзяржаву. І таму, на думку Ціхановскай, гэтыя санкцыі не павінны адмяняцца без дасягнення гэтых мэтаў. Понятно, что есть американские санкции, есть европейские санкции, и это они вводились для разных целей, для разных задач. Но, по крайней мере, тот список задач европейских, которые вы сейчас перечислили, это понятно, что это не делается одним шагом, да? То есть это не делается как бы одним махом. И определенные промежуточные шаги нужно делать. И понятно, что американских санкций для решения вопроса освобождения политзаключенных уже будет недостаточно, и к этому процессу, естественно, могут и должны были бы подключиться европейские партнеры. Да? Но это решение европейских партнеров, и мы, в принципе, должны стимулировать их включение в этот процесс, в переговорный процесс. И при этом, когда мы начинаем заявлять вот такие вот категоричные как бы цели и задачи, и сразу фактически утверждать о том, что это в принципе невозможно, то мы таким образом политически приостанавливаем эту возможность. Да? Вместо того, чтобы пользоваться ею и как-то достаточно динамично подходить и гибко подходить к этой ситуации. Вот, поэтому я скорее рассматриваю в этом плане позицию Светланы Тихановской как достаточно жесткую и абсолютно не гибкую, не соотносящуюся с реальной как бы раскладом задач, которые сейчас стоят перед нашими демократическими силами. А ключевая задача у нас все-таки продолжение освобождения политзаключенных. Да, и, наверное, на ту 1000, которую мы должны освободить в условиях, когда, скорее всего, как мне кажется, да, даже с точки зрения психологической, когда там арестован Мадуро, идут волнения, идут и продолжаются волнения в Иране, подавляются протесты в Иране, да, то как бы диктатор в лице Лукашенко, ну, как бы думает свою думу о том, как, и, скорее всего, что система отношений между
американской администрацией им, под воздействием вот этих международных факторов она начинает изменяться. И он, в принципе, в любой момент может передумать, освобождать ли ему эту 1000. Да? И поэтому тут надо подходить к ситуации очень гибко, очень аккуратно. Да, и разговаривать со всеми сторонами переговоров, включать в это как бы дополнительные силы, да, в лице европейцев. Вот, поэтому в этом плане я с Колесниковой, с Марией абсолютно согласна, что европейцы могли и могут продолжать включаться в этот процесс, но только я бы, наверное, не совсем согласилась с аргументацией, которую Мария выставляет, там, аргументируя это, ну и в таком вот стиле и манере, что ли, подачи этого требования или этой просьбы к европейцам, да, что якобы она не понимает, да, что почему Европа раньше не освободилась. Ну, так вообще как бы не совсем правильная подача информации и просьбы, да, а с другой стороны, вот эта вот аргументация связана с бизнесом, она, мне кажется, тоже тут не совсем может быть уместна, хотя общий заход, связанный с необходимостью включаться в эти переговоры и рассматривать свои возможности и ресурсы помощи для освобождения политзаключенных и немножко смягчения своей позиции, вот этой категоричной позиции для тех целей, которые являются долгосрочными, да, цели являются долгосрочными для Европы и не быстро делаются, а задачи мы должны решать вот в моменте здесь и сейчас. Да, і поэтому позиція должна бути гибка. Дзякуй вялікі. Нагадаю, што гэта была сябра асацыяцыі сваякоў палітвязняў, чалец Коардынацыйнай рады Святлана Мацкевіч. Дзякуй вялікі, Святлана. Спасибо. Працягваецца наше выданне. Нагадаю, вы глядзіце «Пік свабоды», з вамі Дмітрый Гурневіч. Думку пра перамовы захаду з Лукашэнкам Калеснікава агучыла далёка не першай раней. Пра гэта пісаў, напрыклад, палітычны аналітык і былы дыпламат Балаш Ярабік. У чацвер на нашым сайце вы зможаце прачытаць інтэрв'ю Алексея Знаткевіча з Ярабікам, у якім былы дыпламат расказаў, чаму, на ягоную думку, еўразвязу варта перагледзець палітыку адносна Беларусі, чаму Злучаныя Штаты не могуць па-сапраўднаму аслабіць санкцыі без удзелу еўрапейцаў і чаму ізаляцыя рэжыму Лукашэнкі стала пасткай і для беларускіх структураў у выгнанні. Гэта будзе заўтра, а на некалькі словаў пра гэтую размову я запрасіў аўтара інтэрв'ю Алексея Знаткевіча. Прывітанне, Алексей. Вітанне. Алексей, як Ярабік матывуе сваю прапанову? Ну, па-першае, вельмі асцярожна ён выказваецца. Ён кажа, што не хоча прапаноўваць еўрапейскаму звязу нейкія канкрэтныя палітычныя змены. Адзінае, ён кажа, што Еўразвяз уже мае перагледзець сваю палітыку адносна Беларусі, таму што цяперашняя дзейнічае 6-й год, і на ягоную думку ён зноўку ж вельмі асцярожна это фармулюе, самі вырашайце, ці прыносіць яна нейкія вынікі. І паглядзіце для параўнання вось на перамовы Злучаных Штатаў з рэжымам Лукашэнкі, яны прыводзяць да абмежаваных вызваленняў, да абмежаваных вынікаў, але тым не менш нейкія вынікі ўсё ж такі ёсць. І ў сваім другім артыкуле, які выйшаў на сайце фонду Карнегі летась у снежні, ён піша, ну, найперш пра тое, што пакуль працягваецца вайна ў Украіне ў цяперашнім выглядзе, наўрад ці можна разлічваць, што Еўразвяз хоць неяк памяняе сваю палітыку санкцыяў і ціску на Беларусь, таму што ў асноўным гэтыя санкцыі ўведзеныя менавіта як наступства маштабнага ўварвання Расіі ва Ўкраіну і ўдзелу беларускіх уладаў у гэтым уварванні. А ці дае ён адказ на пытанне, чаму, напрыклад, дыялог, перамовы абмежаваныя, гэта лепш, больш эфектыўней, чым санкцыі? Гэта тое пытанне, которое хвалюе зараз беларускую апозіцыю. Па-першае, ну, ўсё ж такі трэба вызначыцца, што санкцыі і размовы не супярэчаць адно аднаму. То бок нельга ставіць так пытанне альбо санкцыі, альбо перамовы. Проста ёсць гаворка, ёсць такі падыход, што ніякіх размоваў з рэжымам Лукашэнкі не павінна быць у прынцыпе. І вось з гэтым ён як бы не згодны. Зноўку ж ён падкрэслівае, што не робіць канкрэтных палітычных прапановаў, але кажа, глядзіце, трэба размаўляць з Лукашэнкам і пра нешта дамаўляцца. Вось амерыканцы здолелі гэта зрабіць. Амерыканцы не абавязкова еўрапейцы павінны капіяваць амерыканскі падыход, але прынамсі паглядзець на магчымасці такіх размоваў з Лукашэнкам варта. Алексей, давай, дарэчы, зараз паслухаем коратенька фрагмент з аўдыоінтэрв'ю з Ярабікам, дзе ён казаў пра тое, што палітыка ЗША адносна Беларусі працуе эфектыўна. I see that the U.S. is
Злучаныя Штаты здолелі дабіцца вызвалення некаторых палітвязняў не толькі ціснучы на Менск, выкарыстоўваючы не толькі пугу, але і пернікі. Маю на ўвазе паслаблення санкцыяў. Пакуль што гэта працуе абмежавана, але працуе. Аднак, калі казаць пра паслабленне санкцыяў, дык Злучаныя Штаты не могуць сапраўды гэта забяспечыць без удзелу еўрапейцаў. Напрыклад, амерыканскія санкцыі супраць авіякампаніі «Белавія» і супраць калійных угнаенняў былі знятыя, але Беларусь аточаная краінамі еўразвязу і застаюцца праблемы з лагістыкай. Алексей, а ці казаў Ярабік, чаму еўразвяз паслядоўна трымаецца іншай палітыкі і не ідзе на ніякія саступкі проста адносна Лукашэнкі? Ну, ён некалькі разоў паўтарыў, што пакуль цяперашняя сітуацыя, пакуль Лукашенко в адной звязцы з Расіяй, еўразвяз не зможа, еўразвяз менавіта як асобная структура, не як асобныя краіны, якія маюць розныя пазіцыі. Ён пра гэта і піша, што, напрыклад, Берлін ці Парыж троху па-іншаму глядзяць на гэта, в адрозненне ад Варшавы ці Вільні. Але Еўракамісія і еўразвяз у цэлым не будзе неяк скасоўваць санкцыі, мяняць адносіны з Беларусю і весці нават простыя перамовы, пакуль Лукашенко разглядаецца як прыдатак Расіі ў вайне супраць Украіны. І пры гэтым ён кажа, што ёсць прыблізна 40-50% шансаў, што сёлета вайна ва ўкраіне будзе ў нейкім сэнсе ўрэгуляваная, будзе нейкі від мірнага пагаднення, і вось тады сітуацыя зменіцца кардынальна, і тады спатрэбіцца мець новую палітыку, і роля Беларусі ў новай сістэме бяспекі таксама зменіцца незалежна ад таго, што адбудзецца ўнутры Беларусі, якая там будзе палітычная сістэма. А цалкам інтэрв'ю з Балажам Ярабікам чытайце заўтра на нашым сайце свабода.орг, а гэта са мной быў мой калега, журналіст Рады Свабода Алексей Здаткевіч. Мы пераходзім да чарговай тэмы. Святлана Ціхановская, якая жыве ў Вільні з 2020 году, разам з сваёй камандай пераязджае з Літвы ў Польшчу. Інфармацыя, якую «Свабода» паведаміла першай яшчэ месяц таму, пацвярджаецца цяпер крыніцамі агенцтва АФП. Гэтыя крыніцы, напрыклад, у Міністэрстве замежных справаў Польшчы расказалі, што неўзабаве Ціхановская пераедзе ў Варшаву. А мой госць, дарадца Святланы Ціхановскай, Анатоль Лябедзька. Вітаю, спадар Анатоль. Вітанні. Давайте спачатку адно пытанне пра прапанову Марыі Калеснікавай, якую яна агучыла ў Financial Times. А чым яе прапанова так адрозніваецца ад таго, што прапануе, напрыклад, офіс Святланы Ціхановскай? Таксама з вуснаў прадстаўнікоў офісу гучаць перамовы, словы дыялог, круглы стол. Ведаеце, што некаторыя дыскусіі узнікаюць як вынік хаоса і бардака у галовах людзей. Вось калі ўсё разлажыць па палічках сістэмна, то прастора для праблемы істотна зменшаецца. Калі мы гаворым пра санкцыі, то трэба ясна ўсведамляць, што ёсць амерыканскія санкцыі і ёсць еўрапейскія санкцыі. Па-другое, амерыканскія санкцыі, і зараз гэта практычна рэалізоўваецца, яны фактычна мяняюцца на вызваленне палітычных вязняў. Да гэтага варта дабавіць яшчэ палітычную састаўляючую астанавіць рэпрэсіі, і гэта асобны трэк. Яго не трэба ні ў якім разе змешваць з еўрапейскімі санкцыямі. У гэтым якраз і адрозненне падыходаў офіса Святланы Ціхановскай і тое, што агучваюць іншыя актары. То бок еўрапейскія санкцыі, якія больш нервуюць беларускі рэжым і больш такія чунлівыя для іх не варта увязваць з вызваленнем палітвязняў, а іх варта увязваць з вызваленнем краіны. Так вобразна кажучы, амерыканскія санкцыі вызваляць людзей, а еўрапейскія санкцыі вызваляць краіны. То бок падштурхоўваць беларускі рэжым да рэальных пераменаў, да пазітыўных зменаў. Вось у гэтым і заключаецца істотная розніца. Калі гэта мы уяўляем вот так раскладзенае па палічках, то тады ў нас, я думаю, сітуацыя блізкая да кансенсуса, і самае галоўнае, што мы можам мець пэўныя вынікі, поспех. А ці здольна, на вашу думку, тады вось Марыя Калеснікава разбурыць гэты месседж, які высылае Захаду ўжо 5 гадоў,
Святлана Ціхановская, ці створыць гэта, як вы кажаце, хаос яшчэ больше, таму што я бачу, напрыклад, у твітары некаторыя палітыкі еўрапейскія, ну яны падтрымліваюць там і аналітыкі, яны бачу рэтвіцяць пост Калеснікава і кажуць, што сапраўды яна мае рацыю. Ну, не дзіўна, што ў гэтай пазіцыі будуць і прыхільнікі. Мы маем ужо даволі доўгую гісторыю, якая цягнецца дзесяцігоддзямі, адносіны, стасункі беларускага рэжыма, Беларусі з міжнароднай супольнасцю. І заўсёды былі тыя, хто выступаў за тое, каб сябраваць, дружыць з Александром Лукашенком. І зараз вось гэтыя спячыя ячэйкі про Лукашенко настроеных экспертаў і палітыкаў, яны ажываюць, асабліва калі да гэта далучаюцца беларускія палітыкі. І яны не супраць таго, каб было больш хаоса, таму што ў гэтым хаосе можна свае карпаратыўныя інтарэсы і прасоўваць. Таму што трэба рабіць у гэтай сітуацыі? Ну, трэба не разбураць, а трэба аб'ядноўваць і ствараць. Я б, напрыклад, выказаўся за тое, каб былі праведзены яшчэ дадатковыя кансультацыі і з тымі, хто выйшаў зараз з турмаў, з калонію. То бок патрэбныя такія закрытыя кансультацыі, сесіі стратэгічнага планавання, каб больш размаўляць, патлумачыць. Я думаю, калі ты гаворыш вот пра гэтыя палічкі раскладзеныя, калі чалавек на гэта глядзіць, то мне падаецца, што тут можа быць пэўны поспех і паразуменне. Спадар Анатоль, зараз давайте паговорым пра пераезд офісу Ціхановскай з Вільню ў Варшаву. Ці вы пакуеце валізкі, ці вы будете пераязджаць? Ну і от я толькі з офіса. І я думаю, калі у вас будзе жаданне зрабіць нейкае інтэрв'ю у лютым ці у сакавіку, сітуацыя будзе нязменная. Давайте я скажу сваё бачанне, як мне ўяўляецца. Што ж нязменнае? Ціхановская сказала польскаму радыё, што яна будзе вельмі шмат часу праводзіць у Польшчы. Слухайте, что такое рабочий час Светланы Тихановской? Дети уже у Америцы, она это подтвердила. Муж у Америцы, она будет в Польше, она ранее была у Литве. Я про рабочий час. Я про рабочий час. Знаете, у нас с вами есть 5 годов. И когда вот поглядеть на эти 5 годов, то рабочее место Светланы Тихановской привязано до, ну, нават не Европы, а усяго свету. Вось там, дзе ёсць беларускія інтарэсы, там і працоўнае месца Светланы Тихановскай. І ў Вільні яна была не так шмат часу. Тады навошта она гаварыла літоўскім парламентарам, што яна пераязджае ў Варшаву? Видите, вот тут я дам свое тлумачэнне тады, што такое пераехаць. Мы можам сказаць, што пераезд адбыўся, калі офіс дэмакратычных сілаў у Літве згубіць свой статус дыпламатычны, згубіць рэгістрацыю, і яго не будзе. Гэта першае. Другое. Калі актыўнасць і эфектыўнасць працы каманды у Вільні істотна зменшыцца, а, напрыклад, ну, у сакавіку мы не падымем БЧБ каля сейма Літвы. Ці, напрыклад, у сейм паступіць прапанова чарговая у 4-й год запар, каб прыраўняць беларусаў да расейцаў у прававым полі Літвы. Вот калі гэта адбудзецца, то вот гэтыя два чыннікі. Я скажу, так, офіс з'ехаў. Усё астатняе мы можам гаварыць толькі пра пашырэнні. Так офіс пераязджае ці не пераязджае, калі вы гаварыць на гэта пытанне? Ну, я ж кажу, у лютым Лябедзька тут, у сакавіку тут, Кучынскі тут. Сабраліся разам з Светланай Тихановскай дэпутатам, абмеркавалі планы, як мы працуем у Літве. Я разумею, то есть вы з Кучынскім будете заставацца ў Вільні, Тихановская будзе ў Літву прыязджаць з Варшавы. А Тихановская будзе, вот глядзіце, яна зараз у Давосе, яна не ў Літве, яна прыедзе, дзень ці 2 ночы пераначуе, і ў яе будзе Берлін, Вена, Варшава, Страсбург, Сачыці. І там будзе Вільнюс, але зноў жа там нейкая начоўка і гэтак далей. Калі мы гаворым яшчэ пра офісы як інфраструктуру, то глядзіце, у нас зараз працоўнае месца, дзе мы можам сказаць яшчэ ў Тихановскай? У Празе, бо там ёсць офіс, в Брусселі там ёсць офіс, у Таліне, у Мадрыдзе. І калі з'явіцца яшчэ вот месца як офіс Светланы Тихановскай у Варшаве, ну окей, супер, гэта азначае, што мы павялічваем сваю прысутнасць у свеце. Таму давайте привязваць гэта не тое, дзе
ну мне нават сказаць цяжка на шоўку Святланы Спадар Анатолий, ну вы все-таки таленавіты палітык, вы шмат гадоў удзельнічаеце ў беларускай палітыцы і вы умееце адказаць на пытанне не так, як я задаваў яго. Я не пытаюсь адзіначуе Ціхановская, это яе прыватная справа. Все ж таки мы говорим про тое, мы ж не говорим про месца яе жыхарства просто. Гэта все-таки, вы самі сказали, про статус офісу. Гэта важна ў адносінах таксама з Літвой. А зараз, калі пачалася гэта дыскусія, выглядае на тое, што Літва, ну прабачце, ў двухкоссі, як быццам бы выганяе Ціхановскую, або Ціхановская прымае рашэнне, таму што яна адчувае сябе у Літве няўпэўнена, незручна, няўтульна. І як вынік гэтага можуць быць наступствы, напрыклад, у адносінах афіцыйных паміж Менскам і Вільняй. Мы гаворым пра бяспеку, якая зараз насамрэч няма такіх гарантыяў, якія былі раней, і гэта адзіны мінус. Калі мы гаворым пра месца працы, я яшчэ раз падкрэслю, і гэта абсалютная праўда. Вот можна паглядзець на графікі Святланы Ціхановскай, большасць часу, там 90% яна праводзіць зараз за межамі Літвы. Гэта яе працоўнае месца. Падкрэслюю, там, дзе ёсць нашы інтарэсы. Вось трэба было там вырашыць пытанне па пашпартах у Гішпаніі. Вот яна некалькі разоў туды паехала і вырашала. І гэта і было працоўнае месца. Таму я просто хацеў бы, каб мы змянілі падыходы да ацэнкі. Трэба зараз зыходзіць вось таго, што адбылося, дыскусіі, што працоўнае месца Святланы Ціхановскай гэта там, дзе нашы інтарэсы. І добра, калі гэта працоўнае месца падмацавана яшчэ офісамі, у якіх ёсць пэўны статус, які фіксуе наша правовое становішча ў той ці іншай краіны. І калі да офіса ў Вільні, Мадридзе, Брюсселі далучыцца яшчэ і Варшава, ну давайте это просто скажем, што на одну магчымасць у нас павялічылася. Спадар Анатоль, тады я перафармулюю пытанне. Ці на вашу думку вось спыненне у пэўным фармаце дзейнасці Ціхановскай у Літве гэта не тая цана, якую новы літоўскі ўрад плаціць для таго, каб неяк нармалізаваць адносіны з Лукашэнкам. Натуральна, у сваіх мэтах не таму, што яны полюбілі Лукашэнку раптам, а таму, што ў іх там фуры стаяць, мяжа, кантрабанда, войскі мусяць пастаянна быць у гатоўнасці, бо невядома, што адбудзецца з боку Беларусі. Ці не ў гэтым прычына, што Літва проста змяніла думку? Не, Літва нічога не змяніла. І глядзіце, калі мы пачыналі з санкцый, амерыканскія і еўрапейскія, многія спрабуюць гаварыць, што можа быць нейкі ціск амерыканцаў. Амерыканцы якраз займаюць прагматычную пазіцыю. Яны кажуць, еўрапейцы, вы не маленькая дзіцятка, якое мы будзем за руку вадзіць і саплічыкам вас выціраць. І гэты наратыў, наколькі я ведаю, яны даносяць і да Лукашэнка. Вось Европа гэта ў межах Европы, а мы будем адказваць толькі за наши беларуска-амерыканскія стасункі. Таму ніякага ціску з боку Трампа, Белага дома у Літве няма. Я гэта гавару дакладна. Але тут, канешне ж, заўсёды прысутнічаюць эканамічныя інтарэсы. І гэта не столькі ў звязку з Ціхановскай, яна тут, яна не, але ёсць частка бізнеса, для якой самае галоўнае там прыбытак, і ён нікуды не знік. І заўсёды будуць палітыкі, якія будуць арыентавацца на гэты бізнес. Таму так, такія настроі прысутнічаюць, але мы, калі гаворым у цэлым пра сістэму ўлады, інстытут прэзідэнта, урад, большасць урада, парламент, большасць парламент, яны займаюць прынцыповую пазіцыю. Тады чаму, на вашу думку, не ўдалося Ціхановскай пераканаць урад Літвы, пакінуць, напрыклад, гэтую ахову, паколькі мы разумеем, што для гэта прынцыповая справа, гэта палітык нумар 1 беларускі за мяжой зараз. І выходзіць так, што Ціхановская па ўсёй Европе, па захадзе ездзіць тлумачыць, чаму нельга, напрыклад, там выдаваць беларусаў з Францыі, з Гішпаніі у Беларусь, бо это небяспечна. Але яна не змагла пераканаць краіну, дзе яна жыве 5 гадоў, што ёй патрэбна дапамога, што яе таксама могуць, я не ведаю, там напасці, забіць, не дай Бог, што заўгодна зрабіць, што это небяспечна проста. Ну, глядзіце, тут трэба прызнаць, у нас была зроблена памылка агульная з нашымі хаўруснікамі, літоўскімі палітыкамі, дэпутатамі, міністрамі і так далей. Мы ў гэты час, гэтыя 5 гадоў працавалі вельмі добра, працавалі эфектыўна, тут дзякуй Літве, тут няма ніякіх нараканняў. У сваім закрытым такім прасторы у нас быў такі пузыр. І мы не вельмі эфектыўна працавалі з грамадскай думкай у Літве. А яна сёння такая, як і ў большасці еўрапейскіх краін.
яна схільна да папулізма. І тут таксама такія настроі, якія вот паднясі толькі запалку і яно успыхне. І некаторыя палітыкі, папулісты таксама гавораць: ну, глядзіце, вось нейкія там выдаткі, давайте мы іх патрацім там на медыцыну, на дарогі і так далей. Ну і людзі говорять: окей, а чаму б не? І таму частка палітычнай эліты арыентуецца вот менавіта на грамадскую думку. Яны думаюць стратэгічна. Яны не думаюць, што будзе там праз 5 гадоў, якія там плюсы ці мінусы ад таго там, ці больш часу тут правядзе Ціхановская, ці менш атрымае Літва. Гэта мы зразумеем праз нейкі час, яны зразумеюць. Але выборы там сёння, там настроі выбаршчыкаў такія. Гэта для нас якраз стало ў павестку дня як выклік, і мы якраз вось апошнія кансультацыі, якія мы робім, мы думаем, як трэба працаваць з грамадствам у той краіне, дзе мы знаходзімся. І гэта не толькі пра Літву. Гэта і пра Польшу, гэта і пра Бельгію, гэта і пра Нямецчыну. Гэта той выклік, які стаў у павестку дня, які выразны, і які трэба вырашаць Святлане Ціхановскай, працоўнае месца якой па ўсім свеце, і трэба ствараць як мага больш вот этих афіцыйных офісаў, каб у нас былі моцныя пазіцыі, і мы працавалі не толькі з палітыкамі, але і з грамадзянамі той ці іншай краіны. Вось гэта адзін з урокаў таго, які мы робім, што адбываецца зараз. Дзякуй вялікі. Маім госцем сёння быў дарацца Святлана Ціхановская, Анатоль Лябецька. Дзякую, Анатоль. Всего добрага. Працягваецца наше выданне. Нагадаю, гэта «Пік свабоды» на радыё «Свабода», а з вами Дмітрый Гурневіч у студыі. Дэмакратычным сілам варта перагледзець свае падыходы, мяркуе палітычны аглядальнік інфармацыйнага агентства «Позірк» Александр Класкоўскі, якраз у адказ таго, што гаварыў зараз Анатоль Лябецька пра тое, што якраз трэба ўзмацніць прысутнасць за мяжой, ствараць як мага больш розных офісаў, цэнтраў. А Класкоўскі пракаментаваў «Свабодзе» заяву і Калеснікавай, і пераезд офісу Ціхановскай, і прапанаваў дэмакратычным сілам перафарматавацца. Цалкам інтэрв'ю Класкоўскага майму калегу Юрію Дракахрусту у нас на сайце, оно ўжо апублікаванае, свабода.орг, заходзьце, чытайце. А зараз давайте паслухаем невялікі фрагмент і вяртаемся ў студыю. Па-першае, на мой погляд, варта было б, напэўна, зладзіць, арганізаваць, правесці нейкую аптымізацыю структур. Таму што, 5 гадоў прайшло, і гэтае вось аб'яднаны пераходны кабінет і народнае антыкрызіснае ўпраўленне. Нават у назвах, у шыльдах ужо састарэлыя нейкія паняцці, таму што куды мы пераходзім сёння, ці якім крызісам там каманда Латушкі кіруе. Гэта ўсё рабілася, як, дарэчы, каардынацыйная рада, наш поўная назва па пераадоленні там крызісу, і дакладна не памятаю, па транзіце ўлады. Здаецца, цяпер так сарамліва адсеклі гэты хвост ад назвы, проста каардынацыйная рада. Дык вось, гэта ўсё стваралася ў рэвалюцыйнай, умоўна кажучы, сітуацыі, і было разлічана на хуткую трансфармацыю рэжыму, на пераход да дэмакратычнага кірунку развіцця. Сёння гэта перспектыва, мякка кажучы, адсоўваецца на нявызначаны тэрмін, і таму тут не толькі ў шыльдах жа справа, а ў канцэпцыі працы. І вось гэта варта пераглядаць. І чыста канкрэтны момант, які мне здаецца таксама заслугоўваючым увагі, это тое, што калі вось у адным горадзе апынуцца аб'яднаны пераходны кабінет і народнае антыкрызіснае ўпраўленне, то будзе болей відавочным, што гэтыя структуры ў нечым адна другую дублююць, і, магчыма, тут нейкае зліццё было б карысным. Хаця, канешне, гэта закране інтарэсы там пэўных асоб, якія ўжо занялі свае нішы. І другі момант гэта, я б сказаў, так сфармуляваў, гэта перанос акцэнтаў з вось гэтых лозунгаў буры і націску, якія не надта працуюць, мякка кажучы, на адвакатаванне інтарэсаў беларусаў, на тое, каб падвышалася іх мабільнасць, каб на практыцы яны атрымлівалі болей віз, каб болей памежных пераходаў адчынялася, каб электрычка ў Вільню нарэшце пайшла. Бо той же Латушка кажа, вось цягнік у Гаагу для Лукашэнкі ўжо на падыходзе. Дык перш, можа, лепей электрычку да Вільні пусціць. Вось цягніком да Гаагі пакуль што пытанне вельмі нявызначанае.
Ну і потым яшчэ адзін момант, гэта лепшая камунікацыя з грамадскасцю, таму што вось гэта нават сітуацыя з пераездам, з аднаго боку нейкія злівы інфармацыі ідуць, але толкам ніхто канкрэтна не выказваецца, нібыта ціханаўская літоўскім парламентарам ужо гэта паведаміла, а беларуская грамадскасць гэта не ведае. І гэта толькі адзін прыклад. На жаль, правалы ў камунікацыі былі неаднойчы, і гэта таксама вось піяраўскую працу трэба выпраўляць. Ну і нарэшце змена наратываў. Я думаю, меней пра санкцыі трэба, болей пра клопат аб беларусах. І, канешне, пытанне пытанняў гэта як нам захаваць незалежнасць Беларусі. Таму што Ціханаўская справядліва кажа, не трэба дазволіць, каб Беларусь стала суцяшальным прызам для Пуціна, але пакуль што не бачна інструментаў нейкай праграмы, як гэтаму супрацьстаяць. Вось над чым варта было б падумаць, вось на якую тэму варта было б уключаць мазгі. Гэта быў Александр Класкоўскі. А ці збіраюцца дэмакратычныя сілы Беларусі перафарматоўвацца, які гэта прынясе плён, ці гэта прынясе той плён, пра які гаварыў зараз Александр Класкоўскі, пра захаванне незалежнасці Беларусі. І наконт гэтага я спытаўся у Паўла Латушкі, кіраўніка народнага антыкрызіснага ўпраўлення, а таксама намесніка старшыні аб'яднанага пераходнага кабінету. Давайте паслухаем ягоны адказ. Мне шкада, што паважаны палітолог Класкоўскі займаецца палітыканствам. Фактычна, ён нават не разбіраецца ў тых дэмакратычных структурах і ініцыятывах, якія паўсталі з 2020 года. Яшчэ раз палітолагу Класкоўскаму кажу, што народнае антыкрызіснае ўпраўленне – гэта экспертна-прававая ініцыятыва, якая займаецца пытаннямі міжнароднага крымінальнага праву, пераследу Лукашэнкі і яго паплечнікаў за злачынствы супраць чалавечнасці на беларускім народзе, за акт агрэсіі супраць Украіны, за незаконны вываз украінскіх дзяцей, адказнасці ў рамках універсальнай юрысдыкцыі ў розных краінах свету. Мы таксама займаемся праактыўнай дзейнасцю па санкцыйнай палітыцы. І менавіта санкцыі, калі спадар палітолог не ведае, з'яўляецца адзіным аргументам, найбольш важным аргументам, можа лепш сказаць так, які выкарыстоўваюць сёння Злучаныя Штаты Амерыкі, каб дамагацца вызвалення палітзняволеных. І менавіта санкцыі заўсёды на працягу гэтых 30 гадоў гісторыі прымушалі Лукашенка ісці хаця ж бы на касметычныя змены сваёй палітыкі. Я перакананы, што яны спрацуюць і гэтым разам, калі Еўрапейскі Саюз будзе моцна падтрымліваць гэтую пазіцыю. Што тычыцца аб'яднанага пераходнага кабінета, калі палітолог не лічыць важным аб'яднання палітыкаў под адной арганізацыяй, под адной шыльтай, у рамках адной структуры, дзеля таго, каб лепш каардынавацца, а значыцца быць больш эфектыўнымі, ну шкада, што палітолог гэта не разумее. Калі мы кажам пра Коордынацыйную раду, то гэта абіраемы орган. І ў нас яшчэ не было ў гісторыі дэмакратычнага руху такіх сітуацый, калі бы беларусы самі выбіралі сваіх прадстаўнікоў. Так, нам бы всем хацелася, каб у выбарах удзельнічала больш і больш беларусаў. Так давайте разам з палітолагамі менавіта і пераконваць беларусаў, што не прыдумана ў свеце больш эфектыўнага механізма прадстаўніцтва, як парламенtsкі механізм абірання. Перакідваць адказнасць на адну асобу у кантэксце таго, калі моя кааліцыя мае у Коордынацыйнай радзе з 80 мандатаў 28 мандатаў, ну гэта таксама з'яўляецца палітыканствам, бо кожны палітолог ведае, чтобы атрымаць большасць пры галасаванні, 28 галасоў недастаткова. Кожны раз трэба дамаўляцца з іншымі партнёрамі, з іншымі фракцыямі. І ў гэтым і заключаецца дэмакратыя. Так вось давайте ісці на выбары. І калі на выбарах перамагае хтосьці іншы, атрымлівае большасць, ці фарміруе гэтую большасць, вось ён будзе тады акрэсліваць гэтую стратэгію і палітыку дэмакратычных сілаў. Мы яе акрэсліваем менавіта праз выбары. Пра забранне Светланы Ціханаўскай, якая карыстаецца гэтым мандатам і прадстаўляе беларусаў і адпаведную стратэгію, пра забранне Коордынацыйнай рады, якая таксама фарміруе большасць і рэалізуе гэтую стратэгію, і праз падтрыманне мандата кожнага члена аб'яднанага пераходнага кабінета падчас галасавання ў Коордынацыйнай радзе. Ужо ўсе прайшлі гэтае галасаванне. А ініцыятыў няхай будзе столькі, сколькі патрэбна, сколькі людзі хочуць іх рэалізоўваць і змагацца за вольную і незалежную Беларусь. Не трэба тут штучных рашэнняў. Вось менавіта такі падыход выглядае як падыход дыктатуры.
Таксама Павел Латушка пракаментаваў прапанову Марыі Калеснікавай наконт перамоваў захаду з Александром Лукашэнкам. Мы ведаем Лукашенко ўжо больш за 30 гадоў на пасадзе, якую ён узурпаваў, і ведаем, што Еўрапейскі саюз неаднойчы заключаў сделкі з Лукашэнкам. Гэтыя сделкі заўсёды ў аднабаковым парадку зрываліся самім Лукашэнкам, і даверу да дамоўленасцяў з ім практычна няма. Паўтараць гэтую гісторыю было бы вялікай памылкай. Мы павінны вучыцца на сваёй уласнай гісторыі. Другое, што важна падкрэсліць, калі мы кажам пра камунікацыю Еўрапейскага саюза з Лукашэнкам, то нельга з гэтага працэсу выключаць грамадства, беларускае грамадства, дэмакратычныя сілы. Праз апошнія 5 гадоў, але зразумела і праз усю папярэднюю гісторыю, дэмакратычныя сілы пацвердзілі сваю суб'ектнасць. Яны з'яўляюцца часткай палітычнага поля Беларусі. І без удзелу беларускіх дэмакратычных сілаў, палітыкаў, а значыцца беларускае грамадства, якое яны прадстаўляюць. А гэта большасць. Большасць, якая выступае менавіта за тое, каб змяніўся палітычны рэжым у краіне, нельга дапусціць, каб адбывалася камунікацыя з Лукашэнкам. Ёсць такі выраз вельмі вядомы: «Ніц о нас без нас». Нічога пра нас без нас. І мы, як дэмакратычныя сілы, як суб'ект гэта палітычнай гісторыі, павінны ўдзельнічаць у гэтых размовах. Таксама мы павінны зразумець, што такія размовы павінны адбывацца тады, калі Лукашенко яўна і дакладна дэманструе гатоўнасць змяніць сваю ўнутраную рэпрэсіўную і знешнюю агрэсіўную палітыку. Давайте не будзем забываць, што Лукашенко дасканала ведае, што ён павінен змяніць, каб была зменена і палітыка Еўрапейскага саюзу ў адносінах да яго. Перадусім, санкцыі, якія былі уведзены Еўрапейскім саюзам. Скарыстацца з гэтага вялікага багажа санкцый, з гэтай залатой санкцыйнай акцыі, калі хочаце, трэба умеючы і з карысцю для Беларусі, для грамадства, якая бы зафіксавала ўжо нязменнасць працэсаў транзіта ўлады ў нашай краіне ці дэмакратычных зменаў. Хтосьці скажа, гэта нерэальна, но тады рэальным з'яўляецца тое, каб Лукашенко далей жыў пад ціскам, гнётам санкцый. А эканамічная, макраэканамічная сітуацыя ў яго даволі складаная. Гэта пацвярджаюць афіцыйныя дадзеныя Белстата. І напрыканцы я спытаўся ў Паўла Латушкі пра пераезд Ціханаўскай з Вільні ў Варшаву, бо ўжо зараз гучаць галасы, што гэта можа стварыць канфлікт паміж офісам Ціханаўскай і НАУ, якое азначалі Павел Латушка, якое дзейнічае ў Варшаве ўжо 5-й год. Вось што адказаў палітык. Ну, па-першае, мы заўсёды выступаем за аб'яднанне, за тое, каб мець агульную стратэгію і кіруемся гэтай агульнай стратэгіяй, якую мы прымаем у аб'яднаным пераходным кабінеце. Вы ведаеце, што я быў адным з галоўных ініцыятараў стварэння аб'яднанага пераходнага кабінета, і пазней Светлана Ціханаўская прыняла гэтае рашэнне. Так што ў нас ёсць структура для каардынацыі, для аб'яднання, выпрацоўкі і рэалізацыі сумесных дзеянняў. Гэта важна. Калі мы кажам пра народнае антыкрызіснае ўпраўленне, гэта экспертна-прававая арганізацыя, якая займаецца перадусім пытаннямі міжнароднага крымінальнага права, санкцыйнай палітыцы, мы актыўныя інфармацыйнай камунікацыі і гэтак далей. Офіс Светланы Ціханаўскай забяспечвае дзейнасць яе як лідара. Фактычна это можна параўнаць як з адміністрацыяй прэзідэнта. Так што тут, конечно, будзе некаторае супадзенне па функцыяналу, але ўсё ж такі яно не 100%. Я лічу вельмі важным, па-першае, працягваць нашу праактыўную працу ў рамках аб'яднанага пераходнага кабінета. Гэта унікальная структура, якая яшчэ павінна праявіць сябе і праявіць больш эфектыўна. Для нас вельмі важна інвеставаць у такі інстытут, як Коордынацыйная рада, у выбары, які запланаваны на май 2026 года, бо гэта таксама унікальная сітуацыя, калі мы маем праз Коордынацыйную раду магчымасць прадстаўляць беларусаў у міжнародных арганізацыях, у парламенцкіх і не толькі арганізацыях. Я ганаруся тым, што я, як член нашай кааліцыі, атрымаў 2400 галасоў беларусаў падчас выбараў. І я магу гаварыць не толькі ад сябе, а менавіта ад імя выбаршчыкаў, якія падтрымалі маю
праграму нашай кааліцыі. Шмат, конечно, будзе залежыць ад офіса Светланы Ціхановскай, ад іх адкрытасці і гатоўнасці да большай каардынацыі тут у Польшы і ўзаемадзеяння. На гэта я спадзяюся і на гэта разлічваю. З іншага боку, конечно, унутраная эміграцыя гэта не заўсёды з'яўляецца добрай гісторыяй. Конечно, яна звязана з прычынамі бяспекі, але нам важна таксама і не згубіць нашага важнага партнёра Літву, якая заўсёды была на баку дэмакратычных памкненняў беларусаў. Павел Латушка, які з'яўляецца намеснікам Светланы Ціхановскай у аб'яднаным пераходным кабінеце, не пярэчыць таму, што Ціхановская пераязджае у Варшаву, у адрозненне ад таго, што кажа нам у эфіры Анатоль Лябедзька пра тое, што офіс Ціхановскай – гэта цэлы свет. Вы глядзіце «Пік свабоды», з вамі Дмітрий Гурневіч. І напрыканцы вернемся яшчэ раз да закліку да захаду ад Марыі Калеснікавай. Яна прапануе дыялог і тлумачыць, што гэта найперш дазволіць адцягнуць Беларусь ад Расіі, а таксама вызваліць палітвязняў. Я спытаў у праваабаронцы і блога палітвязня Уладзіміра Лапковіча, а што ён лічыць эфектыўным інструментам для выхаду на волю палітвязняў. Перамовы ці ўсё ж ціск і санкцыі? Вось ягоны адказ. Усю ситуацию з вызваленнем палітычных вязняў можна паглядзець. Я зараз просто выкажу сваю думку як такую чалавечую, як чалавека, які быў за кратамі. І калі вось глядзець на гэтую сітуацыю, то што мы бачым, што усе вызваленні палітычных вязняў пачаліся не тады, калі ўводзілі жорсткія санкцыі, а тады, калі пачаўся дыялог. Таму я лічу, што абодва гэтых шляхі слушныя, таму што санкцыі спачатку прымушаюць, скажем, рэжым зразумець тое, што наяўнасць палітычных вязняў становіцца такім таксічным актывам і што, скажем, людзей трэба вызваляць. І вось тады ёсць нейкі прадмет для перамоваў. Але все ж таки я лічу тое, што менавіта 25-й год і менавіта змена тактыкі з боку адміністрацыі Трампа прывяло до таго, што вось мы маем вызваленне людзей, я ў прыватнасці, Марыя Калеснікава і шмат хто іншы. І я вельмі спадзяюся, што ў самы бліжэйшы час яшчэ будуць вызваленыя людзі. Таму ўсё ж таки я лічу тое, што менавіта вось такі вось гандаль і перамовы, яны, фактычна вядуць да вызвалення людзей. І таму гэты шлях, які мы назіраем зараз, які ёсць ужо фактам, і тую праграму, якую рэалізоўвае адміністрацыя ЗША ў дачыненні да Беларусі, яна менавіта слушная ў дачыненні да палітычных вязняў. Бо нам вельмі важна перастаць ўсё ж таки пераносіць нейкія увесь час ахвярапрынашэнні. Неяк у нас у беларускай апазіцыі гэта такая пасталая, пастаянная справа. В першую чаргу трэба падумаць пра людзей. І тут вельмі важна, каб людзі выйшлі як мага хутчэй. І калі для гэтага трэба з чарговай беларускай штосьці зняць, я лічу, што жыцці людзей, іх свабода, яна вышэй за ўсё. Бо зараз тысячы людзей за кратамі чакаюць толькі аднаго, што пра іх дамовяцца, і яны выйдуць. І тут вельмі важна, каб мы ўвесь час памяталі менавіта пра гэта і сыходзілі менавіта з гэтых гуманітарных меркаванняў. Бо ніхто, ні ўлады, ні іншыя перамоўшчыкі з гэтага сыходзіць не будуць. Акрамя, скажем, нас, тых, якім сапраўды баліць за людзей, бо гэта, скажем, нашыя сябры, нашы калегі, нашы паплечнікі. І, праўда, я лічу, што няма такога кошту, які не варта заплаціць, каб яны былі на свабодзе. Адных палітвязняў вызваляюць, а іншых набіраюць. Рэпрэсіі ў Беларусі не спыняюцца. А ці ёсць механізм менавіта спыніць рэпрэсіі прямо цяпер? Уладзь Лапковіч. Я лічу, што умовамі перамоваў павінны быць не толькі асобы, але і учынкі з боку беларускага рэжыму. І гэтымі учынкамі павінна быць у тым ліку і спынення, фактычнае спынення рэпрэсіяў. Беларусь, і беларуская дыктатура, яна такая вельмі ў ручным рэжыме. Таму, калі будзе такі загад, мы гэта назіралі з 15 до 20 года, мы бачылі змягчэнне практыкаў рэпрэсіяў. І таму вельмі важна, каб умовамі гэтых перамоў была в тым ліку і вось гэта кропка, на якой не будуць з'яўляцца новыя палітычныя вязні, а все, якія вось ужо ёсць, яны все выйдуць на свабоду. Нам, праўда, трэба прыйсці да варыянта нулевого, калі палітычных вязняў няма. І гэта, конечно, умовы перамоваў. І таму вось,
Тут ось тут якраз таки працюють санкції, погрози нових санкцій. Тому я абсолютно упевнений, сподіваюся, що ті перемовники з боку адміністрації з США, які ведуть, вони сапраўды гэта ўлічваюць, тому што мы не можем праз год апынуцца ў той же самай кропкі, калі ў нас 1100 палітычных вязняў. Гэта быў сябра праваабарончага цэнтру «Вясна» і былы палітвязень Уладзімір Лапковіч. У беларускіх турмах усё яшчэ застаецца прынамсі 1100 палітычных зняволеных, а сама Беларусь найбольш прывязаная і залежная ад Расіі за ўсе 35 год незалежнасці. На гэтым фоне спрэчка пра дыялог і ціск выглядае не тэарэтычнай, а вельмі практычнай. Ад яе залежыць лёс канкрэтных людзей і месца Беларусі ў Еўропе. Гэта быў «Пік свабоды». Для вас працаваў Дмітрый Гурневіч. Бывайце і заставайцеся са свабодай.